Роўны навучае роўнага. Такі фармат профілактыкі ўкараняюць у работу супрацоўнікі Гомельскага абласнога ўправлення МНС. Выратавальнікі сумесна з прадаўцамі запусцілі новы праект «Бяспечная рассада». Перад стартам продажаў выратавальнікі абласнога цэнтра пазначылі латкі з рассадай наклейкамі аб правілах пажарнай бяспекі, а таксама раздалі тэматычныя брашуры. Прадаўцы з задавальненнем далучыліся да профілактычнага мерапрыемства. Дачнікі – іх мэтавая аўдыторыя. Акупляючы такую бяспечную рассаду, любы, нават вельмі заняты чалавек, абавязкова успомніць о правілах бяспечных паводзінаў. Я решила присоединиться к акции «Безопасная рассада», так как хочу донести своим покупателям о том, как нужно бережно обращаться с огнем на дачных участках, чтобы они об этом не забывали. Акцию у таким формате выратавальнікі Гомельшчыны запустили першими у краіне. Подобного никто в Беларуси еще не проводил. До профилактики долучатся усе районы в области. Тысячи саджанцев знаклей на стаканы папярэджаннямі, а пажарнай небяспецы раз'едуцца па нашым рэгіёне. Прадавцы рэалізуюць сваю прадукцыю і расказваюць гражданам о правільным і безапасным павідзенні как на сваіх прыўсадзібных участках, а также сваіх домавладзеннях. І, конечно же, такой праект новы і впервые созданы даст свае плады, потому что именно такая профілактика порой і нужна нашым дачнікам, а также людям, живущим в частных домавладзеннях. Акцент у гэтай ініцыятыве зрабілі на асабісты кантакт прадаўца і пакупніка. Супрацоўнікі МНС будуць рэгулярна забяспечваць профілактычнай прадукцыяй сваіх партнёраў.